Ён вырас як парастак перад намі і як корань з сухой зямлі. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго. І не меў выгляду, каб прывабіць нас. Зняважаны, адрынуты людзьмі, муж цярпення, які спазнаў слабасці, ад якога адварочваюць твар. Пагарджаны, таму мы лічылі яго за нішто. Такія словы мы пачулі сёння у першым чытанні з кнігі прарока Ісаі. А зараз прапаную паглядзець відэаролік. Reginovi! Ostentator stultus! Братья мои, нет любви сильнее, чем та, когда человек жертвует своей жизнью ради ближних. Вскоре мне придется покинуть вас, братья мои. Вы не можете последовать за мной. Вот мое наставление вам после того, как я уйду. Возлюбите друг друга. Возлюбите так, как я любил вас. Вы верите в меня? Вы знаете, что я путь, правда и жизнь. И лишь я могу подвести вас к Отцу нашему. А дальше? Идиоты. Я покажу вам, как это делается. Вот так. Так. Вот так. Держите руку раскрытой. Вот так. Прости их, Отец. Отец,
Отец мой, Господь мой. Они не ведают, они не ведают. Вот тупицы. Переверните крест, идиоты. Super facem sua. Erigite crucem! Crucite! Crucite! Flexe! Nestus lobos! Plantate eam! Иисус из Назарета, царь иудейский. Возьмите это и съешьте. Это тело мое, отданное ради вас. Мои дорогие парафіяні, уміловані у Христі Пану, брати і сестри, усі християне, які переживаєте Великую Пятницу, усі, хто пойдем сьогодні до крижа. Коли ми глядим на крыж, то ми усі повинні виразно бачити проявлення Божої любові до чоловіка і з другого боку чоловічого зла відносно Бога. Крыж – это место сустрэчы, бесподставной, безмежной Божьей любови до человека и такого ж бесподставного зла, ненависти и агрессии с боку человека до Бога. Это место сустрэчы, крыж. Это сапраўды здзіўляе, адкуль у чалавека столькі злосці да Бога. Здзіўляе і тое, як Бог адносіцца да нас
калі мы яго ненавідзім? Мы ў гэтым урыўку ўбачылі, як можна так здзекавацца над тым, хто не меў аніякага граху. Як можна так здзекавацца над чалавекам, які у сваім жыцці ніколі не папрасіў ні ў кога прабачэння, бо нікога не пакрыўдзіў. Так кажуць пра Езуса, не ведаеце, вы ведаеце, што Христос адзіны ў гісторыі чалавек, які ніколі не прасіў прабачэння таму, што крыўды не зрабіў. Чаму столькі зла да яго? Мы, браты и сестры, усе хворые. Хворые вот этой злостью, ненавистью, помстою, агрессией. Все мы, каждый из нас. Столькі злости до Бога, столькі злости до человека. Один до одного. Этой злости хапае в наших домах, сколько там насилия, ненависти и агрессии. Сколько этой злости у наших семьях, у школах. Сегодня на Ютубе знаходятся ролики, где дети здымаюць відэа, як б'юць нявінную дзяўчынку, топчуць яе па твары нагамі і смяюцца. Як можна? У 1974 годзе Марына Абрамович, такая мастачка з Югаславіі, правяла здзіўляючы эксперымент, які зацікавіў і ашарашыў увесь свет. У Неаполі это было, у цэнтры Еўропы, у 2000 стагоддзі. У вялікай выставачнай зале яна паставіла вялікі стол і паклала на ім 72 прадметы рознага кшталту. Бакал віна, кусочек торта, соль, мед, лыжку, скальпель, пистолет, нож, лезвие и шмат іншых предметов. И поставила табличку. Вы можете рабіць со мною усё, что пожадаете. Усе наступствы гэтага эксперименту я бяру на сябе. У вас ёсць 6 гадзін. Прыкладна з 8 вечара до 2 ночы яна стаяла перад людзьмі. Пасярод усіх гэтых прадметаў ляжала жывая кветка, ружа. Падышоў адзін чалавек, узяў яе. І можна было падумаць, што ён падарыць эту ружу так прыгожай жанчыне. А ведаеце, што ён зрабіў? Ён узяў эту кветку і шыпамі ружы усадзіў у яе цела. І глядзеў, як ёй было балюча, як цяклі ў яе слёзы па твару. Падышоў потым другі чалавек, мастацтва. Там былі людзі мастацтва. Тыя, хто цікавіўся мастацтвам, прыходзілі ў гэту залу. Інтэлігенцыя. Ён пачаў рабіць падобнае. Людзі падыходзілі да гэтай жанчыны, рэзалі яе адзенне, здзекваліся з ёй, як маглі.
Гэта жанчына на працягу 6 гадзін была блізка фізічнаму насіллю. Публічна. Была блізка яшчэ. Трошкі яе б знасілавалі. Яе трогалі ўсе. Яе трогалі за розныя месцы. Паніжалі яе, рэзалі яе сукенку. І пад канец эксперымента яна засталася голай. Адзін чалавек нават пацарапаў ёй горла і пачаў піць яе кроў. 20 век. Іншы ўзяў пісталет, паклаў ёй руку, палец на крук і прымушаў, каб яна сябе застрэліла. Маральна давіў на яе. Потым дарэшты дашлі да некага розуму, пачалі мітусіцца, біцца паміж сабой людзі, такая сварка пачалася. Калі гэты час выйшаў, яна вярнулася ў свой нумар у гатэлі. Яна падышла да люстэрка, убачыла сябе, і адзін бок яе валасоў на галаве стаў поўнасцю сівым. Калі табе нічога не пагражае, з цябе прэ зло, без прычыны і нагоды. Вось хвароба чалавека. Яна потым напісала, як успамін: «Я правяла гэты эксперымент, каб даказаць усім людзям, што калі зло не наказваецца, то ў чалавеку прабуджаецца дзікі пячорны чалавек. Дзікі пячорны чалавек». Яшчэ раз паўтару гэтыя словы: калі табе нічога не пагражае, з цябе прэ зло, без прычыны і нагоды. Такія ўсе мы, людзі. З нас прэ зло. А яшчэ калі нам за гэта нічога не будзе, мы не вылечымся ніколі з гэтай страшнай хваробы злосці. Пакуль не сустрэнемся з любоўю Бога асабіста. Яшчэ раз паўтару, што такое крыж. Это месца сустрэчы беспадстаўнай Божай любові да чалавека і такога ж беспадстаўнага зла і агрэсіі з боку чалавека да Бога. Чаму так Бог з намі паступае? Каб вылечыць нас. Толькі любоў можа вылечыць нас ад этой страшнай хваробы злосці. Вы бачылі Езуса твар? Вы бачылі, як ён пакутаваў? Ці ён прамовіў слова на чалавека? Ён маліў Айца: прабач ім. Прабач ім, бо яны не ведаюць, што робяць. Отец, вылечы іх злосць. Я беру на себе іх злосць. Я беру на себе іх помсту, сплетні, ненависть, крыўды. Я беру на себе, Езус сказал Отцу: прабач ім. Успомнім у Гефсіманскім саду, як Юда падышоў да яго пацалаваць. А Езус яму кажа: пацалункам здраджваеш Юда. Ні адной эмоцыі ненавісці і зла у Езуса. Езус ратуе Юду ў апошні момант.
Любов'ю хоче навернуть Юду, любов'ю. Заповідь, яку ми отримали, брати і сестри, від Ісуса перед смертю. Ісус каже, я хочу тільки одного від вас. Щоб ви любили один одного. Не резали, не кололи, не кусали, кров не пили, как любили. Петр, ми сьогодні муку прослухали, який виракся Єзуса 3 рази. Єзус після воскрешення, провіраючи його любов, каже, Петр, чи ти мене любиш? І Петр такий, знаєте, ну, люблю, пані. Зверніть увагу, що відказав йому Єсус 3 рази. І він не сказав Петру, Петр, люби мене, я твой цар. Люби мене, я твой Господь. Кланяйся мне, я сын Бога. Нет. Что Иисус сказал? Паси овечки мои. Люби их. Если меня любишь, люби их. 3 раза Иисус это сказал. І Петр, як Єсус віддав своє життя за овечок, був укрижований головою вниз. І він вчився любити тих, до кого Єсус послав його. Брати і сестри, ми сьогодні будемо йти з вами до крижа. Не надо просить ни здоровья, не надо не просить никаких перемен у твоем житті з матеріальними справами чи учобой. Проси одного. Вылечи меня, Єзу, от моей злости. Вылечи меня от моей человечей природы и дай мне свою любовь, как я учился Тебе любить. Вот это самое главное. Новую заповедь даю вам, как вы любили один одного, как я полюбил вас. Крыж – это место встречи бесподставной Божьей любови до человека и такого же бесподставного зла и агрессии с боку человека до Бога. І у крижі ми тільки можемо отримати оздоровлення нашого серця. Раз пробачення і любов Божу.